Гей, привітання! У нас сьогодні то есть маленький сервачок. Ён кожные секунд 30 на 30 секунд пачынае гудзець. То есть у яго ёсць вібрацыя корпуса, якая у рэзанансе, напэўна, з унутранымі вінчэсцерамі. Яна дае вось гэты гул. І вось гэта вот частка, гэта тонкі пластык. І нам трэба яго зрабіць больш цяжэйшым, каб гэты гул ці прапаў, ці стаў менш, ці яго частота знізілась і не так гучна была. Вось, таму зараз мы здымаем вось гэту частку і праклейваем яе любой штукай, якая зробіць масу вось гэтага корпуса болей. Гэта можа быць нават скотч, але скотча будзе патрэбна вельмі шмат, таму лепей нейкая рэзіна на скотчы. Вось, і ёй акуратна абклейваем, каб нічога не замінала і ўсё стала на сваім месцы потым пры зборцы. Зараз паслухаем, што атрымалася. Мікрафончык. То есть чутен гул аднародны, гэта круціцца на шыях АДД, вось, а ніякага рэзананса я не чую з паўметра. Цудоўна, ставім падабайкі і да пабачэння.